опісныя да этаппаніміка даюць магчымасць арыентіровачна вызначыць тэрыторыю старажытнай літвы на поўначы яна межавала по з полацкім княствам па ннманской бярэзіне пазней яна была зблытана з няпраўскай бярэзінай якой лічылі мяжой літвы з русю Так маскоўскія паслы, прад'яўляючы прэтэнзіі на беларускія гарады, гаварылі паслам вяліка акняства літоўска, а рубежа быў тем горадам з літовскай землею по береыню. Пра літоўска-полацкае сумежа тут сведча і размешчана побач штапонім літва і палачаны, маладзечаскі ра. Па гэтай жа бярэзене ішла паўночна-заходняя мяжа літвы нальшчанамі. На ўсходзе літва межавалася з менскім княствам, заходні рубеж якога не ішоў далей ракі усы прыток нёмана. На ўсходзе левабярэжжа верхняга нёмана літва ў глыбокай старажытнасці суседнічала з другім балцкім племем Лтвай. Пра што сведчыць аднайменны гідронем капыльскі раён і тапоімы, Вялікая лотва і малая лотва Капыльскі раён. Не выключана, што менавіта адсюль і пачалося рассяленне літвы і лотвы, Пшай на паўночны захад, другой на поўнач і паўночны ўсход. Далей мяжа літвы пераходзіла на раку шчару, вялікі паўднёвы выгіп якой ўсходзі, і з'яўляўся прыродным рубяжом літвы на паўднёвым усходзе поўдні і паўднёвым захадзе. Прыкладна павярхоў я ракі мышанкі і па ніжнім цячэнні ракі валаўкі ішоў заходні рубеж літвы, які ў больш старажытныя часы аддзяляў яе ад яцвягам навукі мае прынцыповае значэнне высвятленню пытання, дзе была літва Мдоўга. Пашута паказваў яе вакштаййці, на тэрыторыі, якая ўключала гарады вільню, трокі, дзялтуву, у Кмерге. Але на гэтай самай карте ён змяшчаў, праўда,спытальнікам, горарад Варуту, дзе, як адзначана ў летапісе пад 1252 годам, Баніўся міндоўг ад сваіх супраціўнікаў на месцы сучаснага пасёлка гарадзішча баранавіцкі раён, што вельмі далёка ад Актаййці. сувязі з гэтым узнікае пытанне: Чаму міндогг бараніўся ад ворагам не ў літве, міндоўга, а ў новагародскай зямлі? Чаму ён кінуў сваю літву і прыйшоў шукаць абарону ў чужой зямлі? рута не стаіў гэтых пытанняў і натуральна, нядаўна іх адказу, як і не тлумачыў, чаму ён меркаваў, штоваррута знаходзілася на месцы сучаснага гарадзішча. Але ўся справа ў тым, што літва мін доўга, як і ўся літва знаходзілася не вактаййці, а ў верхнім панямонні, дзе і варрута. Ужо летапіснае паведамленне, што Даніил возведзе на кондрата літву Міндовга ізеслава Новогородскаго. дае зразумець, што літва Міндоўга і Ногородак знаходзіліся блізка адна ад другога. Пда гэта блізкасць была прычынай таго што гудаічуз, які прысвяціў літве міндоўга спецыяльнае даследаванне і які лічыць што яна знаходзілася на поўдні сучаснай літвы нават не ўказаў дзей у якім кантэксце яна ўпамінаецца блізкасць літвы міндоўга ад новагародка дае магчымасць вызначыць хоць прыблізна месца знаходжання варуты ця яе атаясамліванне сучасным гарадзішчам не можа з'яўляцца бясрэчным, аднак яно можа быць блізкім да сціины. Мы со свайго боку про местознаходжання назву варутай выказваем такое меркаванне. між рэкамі сэрвічу і валоўкай ёсць невялічка рэчка рута і некалькі населеных пунктаў с такой назвай. А чыма, на месцы аднаго з іх і знаходзілася варута. Першапачатковыя редакцыі летапісу, створана як меркава пашута у новавародку, могло быць напісана, што міндог внідзе во град во руту. Паўтарэнне прыназоўнікаў характэрна для новародскага летапісу на реце на Нене, за дом Монтом, занільшанскім на Романа набрянского. Пазнейшы рэдактар, устаўляючы на вагародскі летапіс у Галіцка-валынскі, мог не разабраўшысяВ руту прыняць за адно слово і зрабіўшы іншыя рэдакцыйныя змены, напісацьВнідзе во град іменем во рута. Магчыма што варута знаходзілася на месцы сучасных карелічаў, якія размешчаны на рацэ руце ідзе ёсць гарадзішча менавіта літву міндоўга разам з правабярэжнай літвой і нальшчанамі ваяваў у тысяча двести пятьдесят вось годзе татарскі ваявода бурундай алебатура мяркуе што пад зямлёй літоўскай летапісе трэба разумець новагародскоее княства якое-нібыта ўжо належала літве Аднак ён не ўлічыў таго што ў гэты час новагародак не таамліваўся з літвой пра што сведчыць згаданае вышэй летапіснае паведамленне об заснаванні войшалкам монастыра паміж літвой і новагородкам у 1262 годзе мендолху валынска князю Васільку за яго удзел у пахое бурундая нападам на валынскія гарады. Паказаальна, што атрады літвы ў гэты раз адступали праз пінскую зямлю, што яшчэ рассведчыць аб знаходжанні літвы міндоўга паміж пінской і новагародской землямі. З гэтага вынікае, што бурундай не мог ваяваць адзіную ў той час літву, якая знаходзілася ў верхнім панямонні і з якой ён перайшоў на льшчанскую зямлю. Хоць апошняе пакуль што даследчыкамі дакладна не лакалізавана, аднам бясспрэчна, што яна, мяжуючыся з літвой, знаходзілася на паўночным захадзе сучаснай Беларусіі. І калі бурундай, рухаючыся з паўднёвага ўсходу прайшоў праз літву ў нальшчаны, то лівонцы і рыжане, якія рухаліся з паўночнага захаду праз нальшчаны праніклі у літву гэтае яскравае супадзенне ў па показаннях і паціўскага летапісу і лівонскай рыфмаванай хронікі яшчэ адно відавочнае сведчанне дзе была старажытная літва. Суседствомм новагародка і літвы міндоўга тлумачыцца факт з'яўлення апошняга у гэтым горадзе. Гэты выва зроблены нам, як бачна на падставе пісьмовых сведчанняў 10-13 стагоддзяў, якія не заўважаліся ранейшымі даследчыкамі, якія пацвярджаюцца тапанімікамі толькі яны могуць пацвердзіць сапраўднае месцазнаходжанне пачатковай літвы Таму трэба адкінуць спробы некаторых ранейшых і сучасных даследчыкаў рабіць гэта на падставе пісьмовых звестак пазнейшага часу 15- 16 стагодзю бо тады ўжо назва літвы пашырылася у тым ліку і на ўсход сучаснай літувы у сувязі з пераходам сталіцы у вільню Так, Краўцэвіч у сваёй кнізе стварэння ВКЛ, называю прыведенныя нами сведчанні ўскоснымі і таму непераканаўчымі. Гораычы об тампонімах літва прыведенных намі пры лакалізацыі старажытнай літвы, ён заўважыў, што яны не з'яўляюцца дастатковым аргументам у такім дэталёвым рэаніраваннені. Але ён чамусьці не заўважыў, што ўсе указанныя тапонімы, супадаюць з прыведеннымі намі пісьмовымі звесткамі і што недзе ў наяўнасці такіх тапонімаў няма Краўцавіч напрыклад гаворыць, што тапоімы літва маглі ўзнікнуць на мяжы спінскай зямлёй як перыферыйныя айкоімы на мяжы гістарычных рааў ВКЛ літва і палесе. Але гэтыя тапоімы ўзніклі, не толькі на мяжы з палесем а і на мяжы з менской і полацкай землямі і ўсе яны як было бачно знаходзяцца ўзгодзе з пісьмовымі дадзенамі 11 -го, 13 стагодзюця наша лакалізацыя літвы абапіраецца на шматлікія факты ты мне менш краўцэвіч лічыце яе самым слабым месцам наша даследавання Аднак гэты папрок трэба аднесці да самога краўцевіча. Ён лакалізуе літву на тэрыторыі ад правых прытокаў Нёмана давіліі. З усходу на захад яна размешчана ад крэва, крыху на ўсход ад яго, і давільні, крыху на захад ад яе. Але гэта бачна толькі на карце, бо дэталёвага абгрунтавання гэтага у кнізе няма, Праўда зроблена спасылка на любаўскага, але той абапіраўся на звесткі пятнадца семнад стагоддзяў, якія не могуць быць прызнаны верагоднымі ў гэтым пытанні, бо ў той час назва літвы значна пашырылася Паутараем. толькі на падставе звестак адзінтрына стагоддзяў можна лакалізаваць пачатковую літву. Зараз, калі больш дэталёва пачало разглядацца пытанне ўтварэння вялікага княцтва літоўскага, шэраг даследчыкаў асабліва летувікіх пачалі з асаблівай настойлівасці даказваць, што пачатковая літва і знаходзілася на тэрыторыі сучаснай летувы. Пры адсутнасці на гэта пісьмовых доказаў пор робіцца на археалагічныя матэрыялы. Так у вільні знойдзены рэшткі каталіцкага храма і сцвярджаецца, што ён быў пабудаваны міндоўгам у сваёй сталіцы, калі ён прыняў каталіцкую веру. Або сцвярджаецца баранаўскасам ізабелам, што дваром міндоўга з'яўлялася Лава, анікшчанскі раён летува. аднак археалагічныя дадзеныя, Могуць сведчыць толькі аб характары культуры ступені яе развіцця, але яны не могуць устанавіць тагачасную назву той ці іншай тэрыторыі по на гэта могуць указываць толькі пісьмовыя звесткі. Был зроблена пярэчанне, што тэрыторыю показанную нами як літву з дзе стагоддзя займалі славяне і што тут з дзя стагоддзя існаваў таржыць на русский горад Ізяслаўль. Аднак славяне на гэтым месцы, як і на ўсёй тэрыторыі Беларусі не былі аўтахтонамі. Бо да іх, як зазначае Гурэві, тут жылі балцкія плямёны, культуры штрыхаванай керамікі. На гэта ўказваюць і археалагічныя помнікі, такія як гарадзішча баранавіцкі район бездонные кабакі нелоннемскі раваложын вложанскі район, Воложин, район дзяржынств навасады старая рудзіцамдзечанскі ра і іншыя трэбаба зазначыць что першапачаткова у канцы десят стагоддзя падпадала хрысціянізацыі толькі славянское насельніцтва а іншапляменная заставалася ў язычніцтве Вось чаму астравы балтскага насельніцтва яшчэ доўгі час існавалі на Беларусі, як напрыклад, у раёне абольцаў талачынскі раён, Гайны, лагойскі раён і іншых. Насельніцтва іх было ахрышчана ў каталіцкую веру па ўмове Крэўскай уніі 1385 года ж іншым гэтым і тлумачыцца чаму ваольцах і гайне былі пабудаваныя першыя касцёлы на тэрыторыі Бееларусі. Не выключана, што насельніцтва гэта, у тым ліку і старажытнай літвы, акружае славянамі, у значнай ступені асімілявалася і было не столькі балцкім, колькі язычніцкім. Нездармаш пазнейшы хлебнікаўскі летапіс у адрозненне ад аповесці мінулых часоў літву змяшчае сярод славянскіх плямёнаў.